Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі тром з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добры дзень. Мы каманда музея гісторыі горада Гомеля. Сёння ў нас у гульні прымаюць удзел Людміла. Яна працуе ў нас з наведвальнікамі. Ніна. Яна працуе навуковым супрацоўнікам. Анастасія. Гэта галоўны захавальнік фондаў. Валянціна. Яна сёння нам дапамагае і працуе ў філіяле Веткаўскага музея. Ну і я, капітан каманды, дырэктар музея гісторыі Гомеля Юлія. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. Трое гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску «снега», а па-беларуску – подбярыце антонім да слова «хлусня». Ці верыце вы, што літара унескладовая адносіцца да галосных? Якую жывёлу першай здолеў прыручыць старажытны чалавек? Як называецца год, нумар якога кратны 4? Які абласны цэнтр БССР быў першым вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў у гады Вялікай айчыннай вайны? Як называецца першы зімні месяц? Гэты беларускі горад – радзіма мастака Марка Шагала. Згадайце назву зімовай павозкі на палазах. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Працягніце прыказку «пасееш у пару, збярэш зерня». Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Анастасія. Я набрала большую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю гісторыя і гуляць буду першай. Мяне завуць Юлія, я набрала другую колькасць балаў, гуляю другой і выбіраю катэгорыю культура. Мяне завуць Людміла, мне засталася катэгорыя мова, і гуляць я буду трэцяй.
Мы познаёмліся з фіналістками. Першая з іх, а менавіта Анастасія, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістаў. Анастасія, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Адно пытанне да вас. Дазволіце? Да, калі ласка. Як трапілі ў музей? Тут у нейкай меры воля выпадку. Калі прыйшла пара размеркавання, мне зрабілі прапанову вось працаваць не ў школе, а ў музеі. На той момент падалося гэта вельмі цікавым, незвычайным. Я пра гэта нават ніколі не думала. І я пагадзілася з такой прапановай. І вось да сённяшняга моменту я аб гэтым не пашкадавала. Гэта цудоўна. Ну што ж, гуляем? Гуляем. Першае пытанне такое. Як называлася старадаўняя беларуская страва з аўсянай мукі? Куця, канон ці жур? Так, давайте паразважаем. Давайте. Канон. Ну, гэта страва, якую... Ну, гэта вадкая страва ці густая? Яна вадкая, яна традыцыйная і у вызначаных абставінах яе гатовяць. І, наколькі я ведаю, там аўсянай мукі няма. Жур. А вось жур, жур. Нешта такое прыгадваю наконт кісяля і куцця. Вось паміж журам і куццёй. Куця – гэта калядная страва, гэта каша з усякімі прысмакамі. А жур – гэта вось недзе пападалася, што гэта такі кісель, толькі ён не вадкі, а такі крэпенькі, скажам так. Так, я думаю, што гэта жур. Такое прыгожае слова – жур, кароткае. Ну, да, і ось, магчыма, я блытаю, но я думаю, што гэта жур. Ваш адказ – жур. Жур, да. Добра, я прымаю ваш адказ. Сапраўды, куцю гатавалі не з аўсянай мукі. І ў каноне таксама не было аўсянай мукі. Жур – гэта правільны адказ. Малайчына Настя, жур звычайна падсольвалі, маглі запраўляць алеем і елі звычайна з бульбай. Дзякуй вялікі, наступнае пытанне. Прадстаўнікоў якога з усходніславянскіх плямёнаў, што рассяліліся ў Беларусі, вызваліў ад даніны хазарам старажытнарускі князь Алег? Дрыгавічы, радзімічы ці крывічы? Дрыгавічы. У гэтым пытанні мы іх на ўвагу мець не будзем, таму што яны на захаце больш былі, да іх хазары не дайшлі. Крывічы, у іх было сваё княжанне, полацкае, у іх была цэнтралізованая ўлада, якая магла іх абараняць. Таму, я думаю, застаюцца радзімічы. Дзякуй, Анастасія. Радзімічы, ваш адказ. Гэтая падзея, калі князь Алег вызваліў ад даніны хазарам радзімічаў, адбылася ў 885 годзе. Вы правільна адказалі. Малайчына, Анастасія, у вас ужо 20 балаў. Гэта добры вынік, ідзем далей. Пытанне па тэме вялікаечыннае. Пры абароне Мінска ад нацыстаў у чэрвені 1941 года вызначылася 100-я стралковая дывізія. Назавіце прозвішча яе камандзіра. Міхаіл Раманаў, Іван Русіянаў ці Пётр Багратіён? Ну, вось тое пытанне, на якое я з лёгкасцю адказаць не змагу.
Вы ведаеце, я, магчыма, скарыстаюсь дапамогай сяброў у гэтым выпадку. Адразу? Да, да. І нават не будзеце свае версіі? Не, тут у мяне проста версіі няма, таму я скарыстаюся дапамогай сяброў. Добра, гэта дазваляецца. Паважаныя калегі, у мяне да вас просьба, калі ласка, памажыце мне з адказам на гэтае пытанне. Адразу вялікі дзякуй. Надо просто напісаць. А, Русіяна. Анастасія, вашы калегі гавораць, што трэба звярнуць увагу на другі варыянт Іван Русіянаў. Усе чацвёра гавораць пра гэта. А што скажаце вы? Я прыслухаюся да сваіх калег, да іх меркавання. Выбіраю варыянт Б Іван Русіянаў. Менавіта Іван Русіянаў, на вашу думку і на думку вашых калег, узначальваў сотую стралковую дывізію, да, якая вызначылася пры абароне Мінска ад нацыстаў у чэрвені 1941 года. Ну, па-першае, Пётр Багратіён – гэта генерал і герой айчыннай вайны 1812 года. Міхаіл Раманаў – камандзір 172-й стралковай дывізіі, якая гераічна абараняла Магілёў. Правільны адказ – Іван Русіянаў. Малайцы! Калегі, вялікі вам дзякуй за падтрымку і за правільны адказ. Цудоўна, ідзем далей, чацвёртае пытанне. Адносіны роднасці і сваяцтва ў беларусаў заўсёды займалі важнае месца. А як называлі жонку мужавага брата? Ятроўка, залоўка ці братавая? Так, будзем разважаць. Не залоўка. Гэта вось гэта сястра мужа. Ятроўка або братавая. Я не ведаю насамрэч, але мне вельмі падабаецца братавая. Ну, таму што ўсё вельмі лагічна, канкрэтна. Я выберу братавая. Магчыма, я памыляюся, але вось мне кажется вельмі лагічна. Некалі я пыталася зразумець, хто каму, якім сваяком прыходзіцца, а аказалася, ну так, не, для мяне не проста. Мне было гэта цікава, але гэта не проста. Я ўсё-такі выберу братавую. Братавая. Да. Ну, грэе душу гэтае слова, так? Да. Дзякуй, Насця. Я прымаю ваш адказ. Залоўка. Гэта сваячка па жончынай лініі, вы правільна адказалі. І братавая таксама. А вось ятроўка – гэта жонка брата мужа. Ой, як цікава, я запомню. Запомніце, калі ласка. Настя, ну, першая памылачка, але ж гэта гульня. І у нас з вамі пятае пытанне. Як у Вялікім княстве літоўскім называўся дзяржаўны ўраднік, абавязкам якога быў кантроль за станам дзяржаўных фінансаў? Канцлер, маршалак ці падскарбі? Канцлер, наколькі я памятаю, ён заведаваў пячаткай дзяржаўнай. Вельмі важны чалавек. Маршалак, там у гэтай вось пасадзе было некалькі значэнняў. Вельмі шырокі спектр, і яна, так, наколькі я памятаю, стан у неё змяняўся. А пра падскарбі? Падскарбі, я вось думаю, што раз фінансы, то са скарбамі ён павінен быў звязаны. Вы тут адразу ў этымалогію слова, так? Падскарбі, ну, скарб, прымайце рашэнне. Падскарбі. Я прыняла ваш адказ. Зараз мы б яго назвалі міністрам фінансаў, дзяржаўны ўраднік, абавязкам якога быў кантроль за станам дзяржаўных фінансаў у Вялікім княстве літоўскім. Называўся падскарбі. Малайчына. Цудоўны адказ. Анастасія, і апошняе, шостае пытанне. У якую пару года нашы продкі ніколі не адзначалі Новы год? Вясной, летам ці восенню?
Вось припоминається мені, що був Новий год у нас осінню. Весною так само відзначали. А ось літом яны не відзначали. Тому що треба було працювати. Наші предки вже вельми давно займаються сільською господаркою, і літом їм було не до святов. А з іншого боку, глядіть, великий день, тепло, усе єсть. Чому б і не посвяткувати? Чому б і не потанчити, і не поспівати? Ні, там, коли починається страда, там особливо не посвяткуєш. І я там спинюся на отказі Б-летом. Зрозуміло, я приймаю ваш отказ. Ви праві, наші предки ніколи літом Новий год не відзначали. Малайчина, чудовно. Анастасія, у вас 50 балів. У вас є можливість примножити вашу суму. Вам цікаво? Да, мені цікаво. А яку суму будете ставити? Давайте 30 балів поставимо. Добре, давайте, Анастасія. І отримлюйте, калі ласка, питання. Чи вірите ви, що фразеологізми «замести сляди» і «растопіть льод» з'являються синонімами? «Замести сляди» – це калі скрыць наступство нейкага дзеяння, наколькі я памятаю. Растапіць лёд датычыцца чалавека. Яго паводзін, калі ён вось весь такі быў халодны і непрыступны, а тут нейкія адбыліся падзеі, якія дазволілі яму стаць больш уважлівым да іншых людзей. Дык як вы адказваеце? Вы не верыце. Я не веру, што гэта синонімы. І правильно ви робите, Анастасія, що не вірите. Ви правильно відказали. Дякую. Малайчина, Анастасія, я вас віншую, і у вас 80 балів. Малайчина. Дякую. Юлія, я рада вітати вас на великій пляцовці. Мені так само приємно бачити вас. Скажите, калі ласка, ці правда, що ви з'явилися стваральніцей музея города Гомеля, яким зараз керуєте? Ви ведаєте, я так думаю, що ідея створення музея історії города Гомеля, вона так лунала давно, але ж ось 15 год тому мені пропонували узначалі створити гэту установу, гэтому, ведаєте, так і так раз уже 15 год пройшло амаль, што в наступным годзе. Так што так. Летіць час, летіць. Юля, скажите, калі ласка, а вось тое, што музей знаходзіцца ў такім гістарычным будынку, гэта нейкая асаблівая адказнасць? З аднаго боку, гэтай сядзібе больш за 200 год, гэта памятнік архітэктуры, ён знаходзіцца ў дзяржаўным спісе культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь. І з іншага боку, гэта дом, які з вялікай колькасцю розных подій у городі Гомель був зв'язаний. Тому нам, звісно, пощастило у будь-якому випадку. Ну, атмосфера там видатна. Чудовна, так. Каляўнічий домок – це музей города Гомеля. Так, да, ми там знаходимося. Юля, ви вибрали категорію «Культура». Так. І перше питання. Так, гуляємо. Який зимовий місяць є у назві романа з цикла «Полесская хроніка» Івана Мележа? Студень, лютий чи снежень? Ой, так. Давно читала, поэтому мне так тяжко вспомнить. Юля, а як називається перша частка? Ви пам'ятаєте? Ну, люди на болоті. Люди на болоті, так. Ну, тепер залишилося згадати другу і третю частку. Не пам'ятаю, вельми давно читала, поэтому я зараз просто не пам'ятаю. Юля, її вже сябри ще. Давайте з першого питання звернемося до моїх колег. Шановні сябри, колеги, допоможіть відказати на питання. Юля, що у нас отрималося? Ваші дівчата, ваші колеги кажуть, що треба брати третій варіант і назву місяця снежень. Що скажете ви? Я погоджуся, великий дякую. Ви одразу кажете? Так, да. Першу частку
рамана мы згадалі, гэта людзі на балоце. Другая гэта подых навальніцы. А вось цяпер назва трэцяй завеі снежань. Гэта правільны адказ, віншую. Трэба перачытаць класікаў часцей. Наступнае пытанне. Разгледзьце карціну. Гэтая карціна мае назву «Зімовы сон». А хто яе аўтар? Іван Хруцкі, Вітольд Бялыніцкі-Біруля ці Станіслаў Жукоўскі? Так, ну, калі паразважаць, так, то Жукоўскі і Хруцкі, яны вельмі цудоўны нацюрморт пісалі. Так, поэтому, а можно я сразу отказ скажу? Конечно. Я думаю, что это Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Ён у нас цудоўный пейзажист белорусский. Бялыніцкі-Біруля. Зразумела, я прымаю ваш отказ. Іван Хруцкі писал натюрморты. Станіслаў Жукоўскі, белорусский, русский, польский, мастак, пейзажист, живописец. А картину «Зимовый сон» написал Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Дякую, Юля Малайчына. На что ты все сказала. Цудоўна. Наступное пытанне. Які персонаж беларускай міфалогіі і каляндарных абрадаў увасабляў зімовую сцюжу? Стрыга, Мара ці Зюзя? Зюзя – гэта, канешне, наш зімовы персанаж. І я ведаю, што многія музейныя сядзібы і запаведнікі робяць такога персанажа Зюзя. І зімой запрашаюць госці да Зюзі. Так што трэба ведаць свой беларускі фальклор. І я адразу адказваю, што гэта Зюзя. Однозначно. Однозначно Зюзя, так. Гэта наш персанаж. Дякую, я прымаю ваш адказ. Стрыга у беларускай міфалогіі злы дух, які падмяняе дзяцей, так. Падкідваючы маленькага нячысціка, худога і плаксівага. Паводле міфаў, Мара магла быць у абліччы розных жывёл. Мара у славянскіх міфалогіях – прывід, дух, варожы людзям. А вось семантыка слова «зюзя» паходзіць ад дзеяслова «зюзіць», «мерзнуць», «калець» ад марозу. Таму «зюзя» – гэта увасабленне зімовай сцюжы. Вы правільна адказалі, Юля. Дякую Богу. Малайчынка. Наступнае пытанне. Максім Богданович у сваім вершы вітаўся з марозным вечарам і з ім. Пра што гаворка? Пра месяц, пра снег ці пра вецер? Я вам нагадаю пачатак. Здароў, марозны звонкі вечар! Здароў! Снег. Я думаю, ўсё ж такі снег. Не магу дакладна паўтарыць радочкі наступныя, але ж снег. Снег. Дае адказ Юля. Так. Давайте згадаем. Здароў, марозны звонкі вечар. Здароў, скрыпучы мяккі снег. Ось, так. Мецель не вее, сціхнуў вецер і волен лёгкіх санак бег. Цудоўна, цудоўна ўсё згадваецца. Вы малайчына, Юля. Пятае пытанне. Напярэдні калядаў у чырвоным куце сялянскай хаты нашы продкі падвешвалі саламяны абярэг. Згадайце яго назву. Страказа, верабей ці павук. Вы ведаеце, саломаплеценне – гэта адзін з бакоў нашай матэрыяльнай традыцыйнай культуры. Ну, я думаю, нават многія сабе ўяўляюць, і тыя ж музейныя экспазіцыі, калі яны прыходзяць і бачаць рэканструкцыю вясковай хаты, так, то часцей за ўсё там вісіць саламяны павук. Ваш адказ павук? Мой адказ павук. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. У чырвоным куце сялянскай хаты, там, дзе заўсёды сядзіць гаспадар за сталом, пад столь падвешвалі павука. Малайчына, Юлія!
Віншую. І апошняе пытанне, апошняе, зноў паэтычнае. Ніхто з дамашніх не згадае, чым рэчка Костуся займае. Якая іх звязала сіла і чым яна так хлопцу міла? Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Янка Купала і Францішак Багушэвіч. Я з вялікай павагай стаўлюся да кожнага з гэтых аўтараў. Я добра памятаю словы Францішка Багушэвіча, ну, мабыць, недакладна, я скажу: не забывайце ж мовы нашай, не пакідайце ж мовы нашай роднай беларускай, каб не ўмёрлі. Янка Купала, цудоўны наш класік, які ў Гомелі, дарэчы, бываў, і Якуб Колас таксама бываў у нас у Гомелі неаднаразова, некалькі разоў нават. Акрамя таго, што цудоўны паэт, класік, ён яшчэ вялікі ўнёсак зрабіў у распрацоўку беларускай мовы навуковай. Так, я часта працавала, калі вучылася ў аспірантуры, у бібліятэцы акадэміі навук, яна і носіць імя Якуба Коласа. Я хачу сказаць, што гэта, мне здаецца, з новай зямлі, ну, аўтар Якуб Колас. Ён беспамылковы. Малайчына, Юлія. Якуб Колас. Все правильно. Я что, на все пытанні адказала? У вас 60 балаў. 60. Так. А у Анастасіі 80. Угу. Колькі балаў вы паставіце на кон, а можа вы пойдзеце ва-банк? Не, я, мабыць, балаў 40 паставлю. Крышачку ўсё ж такі пакіну. Так, 40 балаў вы ставіце на кон. Так, ну, добра. На кон 40 балаў. Перакладзіце на беларускую мову слова злучэння «тры тёплых тулупа». Ну, тулуп, я разумею, што гэта кажух, так? Каго што мы бачым? Тулупы, каго што мы бачым? Кажухі. Тры цёплыя кажухі, адказваю я. Гэта ваш адказ. Так. Я яго прымаю. Юля, мушу сказаць, што ў вас не 60 балаў, а 100. Малайчына! Супер, што ўсё ж такі ведаеце, памятаю. Тры цёплыя кажухі, разумнічка. Людміла, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Прывітанне, Алена, мне таксама вельмі прыемна. Людміла, вы журналіст, вы паэтка. Зараз вы музейны супрацоўнік. Так, у мяне гістарычная адукацыя. Я працую зараз у музеі гісторыі горада Гомеля. 2 гады таму я выпусціла зборнік вершаў і ўжо стала фіналістам літаратурных конкурсаў. Цудоўна, я вас віншую. Ну а зараз... Дзякуй. Гуляем. І катэгорыя мова. Першае пытанне. Падумайце і адкажыце. Які з прапанаваных варыянтаў напісання правільны? Новагодні, навагодні ці нова-дефіс-годні? Як напісаць гэтае слово па-беларуску? Варыянт Б. Варыянт Б. А прамоўце, калі ласка? Навагодні. Навагодні. У першай частцы слова 2 галосныя літары А. Так. І слова напішам разам. Колькі разоў вы ўжывалі гэтае слова ў сваіх публікацыях журналісцкіх? Журналісцкіх вельмі шмат, але ж і ў вершах навагодняя тэма таксама гучыць. Дзякуй. Я прыняла ваш адказ. Навагодні. Слова складаецца з 2 частак. І калі ў другой частцы націск падае на першы склад, то ў першай частцы будзем пісаць літару А, а не О. Навагодні. Правільны адказ, малайчына. Ну, а цяпер наступнае пытанне. Які з прапанаваных пераносаў адпавядае арфаграфічным нормам? І вось такое слова «езджу». «Езджу». «Е-з-джу». Ці «ез-джу». Мяркую, што ў першым выпадку ў пункце А
Найбольш правильный, правильный перенос. Глядите, езджу, езджу и езджу. Думаю, что первый вариант. Все ж таки первый. Дякую. Я принимаю ваш отказ. Справа у тым, что в белорусском алфавите есть дыграфы. Памятаете, литеры «дз» и «дж», якія не разделяются при переносе. Я зрозумела, я зрозумела. Калі яны обозначают один гук «дз», «дж». И вот у першым выпадку мы, калі поступим, як пропановали вы, то мы разделим гэтую літару, а яе нельга разделить. Правильно будет перенести слово «езджу». Правильный вариант – третий. Ничего страшного, такое бывает. Людмила, у вас есть еще подказка вашей команды. Вы памятаете про это, и когда вам подастся некое питание складанным, то вы можете звернуться до сябровок и коллег. Наступное питание. Якое з прапанаваных значэнняў фразеалагізма на грэчаскія каляды з'яўляецца правільным? Ніколі, вельмі хутка ці багата раскошна? Ніколі. Ніколі, ваша думка. Адразу прымаць адказ, а багата раскошна. У Грэцыі ж усё ёсць, Людміла. Не? Гэты фразеалагізм азначае ніколі. Потому что каляды Греция и каляды – это нечто несумешчальное. А может, у них там свои каляды есть? Не? Ну, Новых год у них есть докладно. Может, я и помыляюсь, но меркую, что николи. Дякую. Я принимаю ваш отказ. Коли рак на горы свисне, после дожечку у четвер, на греческие каляды, сэнс гэтых выразаў ніколі. Малайчына, Людміла. Цудоўныя дзяці. Наступнае пытанне, чацвёртае. Які з прапанаваных варыянтаў ужывання дзеяслова «ісці» у наступнай фразе будзе правільным? Вы ідзяце? Вы ідзеце? Ці вы ідзёце? Як правильно сказаць? Не апошні варыянт. Не ідзёце. Не идете? Нет. Так, ладно. Вы идете, вы идете. Идете. Вы идете, вы идете. Вы идете. Это так, ладно. А чему не идете? Вы не идете? Вы идете. Вы идете. Вы идете. Вы идете. Дякую, я приняла ваш отказ. Вот эти слова проверить можно. Калі поставить дзеяслоў у форме третьей особы множнага ліку. Калі націск падае на канчатак, ну, напрыклад, яны ідуць, то у форме другой особы націск таксама будзе падаць на канчатак. Яны ідуць, вы ідзяце. Зразумелі? На жаль. Наступное пытание, Людмила. Якое слово с пропонованных не обозначает зяву природы? Полевка, сухмень, тишерань? Сухмень – зява природы. Шерань, напевно, так само зява природы. Полевка. Памятайте, у вас есть допомога ваших сябров. Поважанная команда, звертаюсь до вашей допомоги. Людмила, дзяўчаты і вашы калегі гавораць, што вось, калі разглядаць слова «поліўка», гэта не з'ява прыроды, але гэта кажуць дзяўчаты. А што скажаце вы? Гэтак сама. Вы гэтак жа мяркуеце і кажаце, што поліўка – гэта не з'ява прыроды. А што такое поліўка? Магчыма, птушка, магчыма, гэта не нейкая дождь. З'ява, ну, але не з'ява природы. Дякую. Я принимаю ваш отказ. Сапраўды, сухмень – гэта з'ява природы. Гэта сухое, гарачае надвор'е. Шэрань
Гэта таксама з'ява прыроды. Белыя рыхлыя крышталікі, формы падобныя на сняжынкі, якія нарастаюць пры значным марозе і тумане. А вось поліўка гэта страва, гэта не з'ява прыроды. Дзякуй, дзякуй, Людміла, вы правільна адказалі. Дзякуй, зразумела. І апошняе пытанне. Якое з прапанаваных спалучэнняў слоў не з'яўляецца словазлучэннем? Самы марозны, вельмі снежна і ісці не спяшаючыся. Я мяркую, што вельмі снежна гэта словазлучэнне. Самы марозны, напэўна, таксама. Ісці не спяшаючыся. Ну вось кажуць, што ў словазлучэнні ад галоўнага слова да залежнага трэба паставіць пытанне, гэта можна зрабіць. Глядзіце, ісці, ісці як, не спяшаючыся. Быццам бы ўсё падыходзіць. Штось мне падказвае, што не. Апошняе не. Ці не апошняе? Апошняе. Што мне рабіць, Людміла, скажыце? Які мне адказ ваш прымаць? Апошні. Апошні. Прапануйце яго. Ісці не спяшаючыся. Гэта неправільны адказ. Вельмі жаль. Слова «самы» у спалучэнні «самы марозны» абазначае найвышэйшую ступень параўнання. Гэтае спалучэнне «самы марозны» – гэта не словазлучэнне. Зразумела. Дзякуючы вам, я буду лепш ведаць беларускую мову. Людміла, у вас на гэты момант 30 балаў. А хочаце прымножыць суму? Так, я гуляю далей. Гуляеце? Цудоўна. Я вам задам адно пытанне з гісторыі. Вы на яго адкажаце і павялічыце сваю суму. У вас 30. Вы ідзяце ва-банк? Так. Ось, бачыце, вы ідзяце ва-банк, так кажа Людміла, і спрабуе зарабіць 60 балаў. Паглядзіце, калі ласка, на экран. Якую народную назву атрымаў прадстаўлены на экране форменны галаўны ўбор байцоў чырвонай арміі? Гэта будзёнаўка. Вы малайчына, Людміла, я вас віншую, у вас 60 балаў. Дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну, а гэты цудоўны кубак сёння атрымлівае Юлія. Юлія, ён цяпер ваш. Я вас віншую, валодайце. Цудоўна. Вялікі дзякуй за запрашэнне. Было вельмі цікава праверыць сябе. Нават было пэўнае хваляванне. Ці зможам мы адказаць на ўсе пытанні? Мы сабралі каманду і прыйшлі сюды. Па гэтаму вялікі дзякуй і поспехаў! У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.